жа вільхоцце задуха спякота, недзе схаваўся ўласны мой цень. Грукат замкоў, цішыня, адзінота, і невядома, ці ночка, ці дзень. Брыдкая цемра, паветра хваробнае, слізкіх муроў абясхучаны крык. Выпаражняльная чаша мярзотная, дзе тая воля, свісне кулік. Дзе тая воля, прынесі мне кулічок ветра вольнага глыток. Ты ўдыхні ў слабыя грудзі хмары лекавай шматок. Нельга сядзець і пісаць і хутарыць, жах без надзеі і застых у вачах. Нельга спяваць і шаптаць нават мары,